Пад звычайным шклом музейнай вітрыны Пінскага музея беларускага Палесся незвычайны экспанат. Невялікі кавалак паперы, нішто іншае, як дараваная абменная грамата, паводле якой у 1390 годзе князь Васіль Нарымонтавіч перадаў валоданне частку зямлі Васілю Катовічу, прадстаўніку тагачаснага пінскага военнослужылага саслоўя. Долгое время считалось, что оригинал этого документа уже был утрачен. И в начале века у нас работал сотрудник Института истории Академии наук. Ну и вот он его нашел и снова ввел в научный оборот. У музейны фонд дакумент трапіў яшчэ да вайны, у 1938 годзе. Па словах Валерыя Кабрэнца, жыхар вёскі Парахонскі, які прадаў грамату Пінскаму музею, магчыма, сам быў нашчадкам уладальніка вострава на рацэ Ступ'я, аб якой гаворыцца ў паперы. У этого экспоната есть одна небольшая особенность. Там сохранились остатки красного шнура. Грамата канца 14 стагоддзя ўжо трэці, але не апошні найкаштоўны і найцікавы экспанат Пінскага музея. Наступная ў межах праекта «За кулісамі музея» стане прэзентацыя артэфакта, які датуецца першым стагоддзям нашай эры. Анастасія Цыкун, Тацяна Будгусаім, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».